Привітанніка, сябры, добрай раніцы. Вось так парадавалі мяне мае мушкацікі. Альбо яшчэ іх называюць пеларгонія. Вось так прыгожа распусціліся, такія прыгожыя кветачкі, а там яшчэ будуць распускацца. Яшчэ не поўнасцю распусціліся. Яшчэ ёсць пупышачкі. Вось і ў керамічным чайнічку прыжыўся флянчык. Таксама цвіце. Мае мілыя кветачкі. Вельмі вам радая. Вялікі дзякуй усім за прагляд. Жадаю хорошага, удачнага і мірнага дня ўсім. Абдымаю вас, сябры, моцна. Пакуль.